Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! І сёння наша программа отменяется. Вы все правильно почули. Сегодня мы не будем делиться с вами цікавой информацией и показывать мультфильмы. І на гэта ёсць важкая прычына. Тому что сёння Першага красавіка! А мы первые поспели пожартовать. Дарэчы, толькі не ўздумайце крыўдзіцца на розыгрышы і жарты. Сёння усе крыўды забаронены. Поверим Лесику. А зараз даволі сур'ёзная інфармацыя. Оказывается, свято Дзень смеху мае даволі глыбокія карані. Значыць, з даўніх часоў у гэты дзень людзі ў розных кутках свету весяліліся? Менавіта так. Ёсць звесткі, што і ў старажытным Рыме, і ў Індыі людзі наладжвалі вясёлыя гулянні, вадзілі карагоды, спявалі і многа-многа смяяліся. А ўсё гэта яны рабілі дзеля таго, каб задобрыць вясну. Таму што ўсе хацелі, каб яна была цёплай і прыгожай. Ой, а я ведаю, што ў Індыі і зараз адзначаецца вясёлае і каляровае вясновае свята, якое носіць назву Холі. Свята доўжыцца некалькі дзён. Людзі пасыпаюць сябе каляровымі фарбамі і танцуюць. Прычым яны не хвалююцца, што ў іх перапэцканы і твары, і рукі, і вопратка. Усе толькі весяляцца і смяюцца. А ў славянскіх народаў у гэты дзень было прынята гучна смяяцца, каб разбудзіць дамавіка, які быў у зімовай спячцы. Але пасля нашага вясёлага ранку ні адзін дамавічок не будзе спаць. Гэта мы гарантуем. Дамавічкі, добрага ранку! Усе прачнуліся, красавік прыйшоў. А зараз адзін вясёлы гістарычны факт. Яшчэ цар Пётр I выдаў загад усім жыхарам першага красавіка перапранацца ў жывёл і блазанаў. О, значыць, усе былі удзельнікамі вялікага прадстаўлення? Менавіта. Аднойчы ў сталіцу імперыі, Санкт-Петербург, прыехалі артысты, якія хадзілі па вуліцах і запрашалі ўсіх увечары наведаць спектакль. Вядома, многія набылі білеты, надзелі самыя прыгожыя строі і занялі свае месцы ў зале. Калі занавес адкрыўся, гледачы ўбачылі вялізны надпіс: «Першага красавіка нікому не вер». Вось падманулі, дык падманулі. У гэты час артысты ўжо паехалі з горада і пакінулі ўсіх, як кажуць, з носам. Але ніхто з гледачоў не злаваўся, нават сам цар. Таму што першы дзень красавіка – дзень гумару. Ой, Варачка, паглядзі на мяне уважліва. Гляджу, а што такое? Ды ў цябе тварык запэцканы. Дзе? Тут? Поверыла. Хіба можна верыць камусьці у першы дзень красавіка? Ну і жартаўніца ты, Кася. Кася, поверніся, поверніся. Куды? У які бок? Да нас, спінкай. Павярнулася. А што вы хочаце ўбачыць? Да у цябе спінка белая. Не дзівуе, мурзілася ты, сяброўка. Ой, праўда? Гледачы гэта таксама бачаць? Вядома. Ой-ой-ой, я хуценька збегаю і перапрануся. Пабудзьце тут без мяне. Кася, да нікуды не трэба бегчы. Мы пажартавалі. Я? Ну, я З першым красавіка тебе, Касечка. Я нагадваю, што сёння нельга крыўдзіцца. Дазваляецца толькі смяяцца. І чым больш смеху, тым лепш. Значыць, з маёй сукенкай усё ў парадку? У поўным, перапранацца не трэба. Дарэчы, сябры, пра тое, што у вас спіна белая, вы сёння пачуеце абавязкова. Як кажуць, гэта класіка першакрасавіцкіх жартаў. А я вось і забылася. Вось мы табе і нагадалі. А зараз прапаную зрабіць невялікі перапынак і паглядзець мультфільм. А мультфільм дакладна будзе? Гэта не жарт? Давайте праверым разам. Мы з Лесікам падрыхтавалі для вас сустрэчу з адной вельмі цікавай асобай. А не падманіце, сустрэча дакладна адбудзецца.
Дакладна. Але адразу папярэджу, што асоба, з якой мы хочам вас пазнаёміць, вельмі любіць усіх заблытваць. Жартаўніца, адным словам. Давайте хутчэй з ёй знаёміцца. Уладкоўвайцеся на канапах і глядзіце уважліва. Трошки побудем чараўнікамі і паскорым час. Уявім, што зараз не ранак, а вечар. Месяц даўно ўзышоў на небе. Будем стаять на беразе возера і уважліва назіраць. Глядзіце, гэтую пухнатую прыгажуню завуць Норка. Яшчэ яна не супраць, калі яе ласкава клічуць Норачка. Як яе не называй, на беразе ракі, ды ў самой рацэ яна сапраўдная царыца. Але сама сябе Норка лічыць царыцай усяго воднага і надводнага свету. Па прыгажосці і розуму з жывёлай мала хто можа паспрачацца. Калі вы лічыце, што Норка выйшла любавацца зоркамі, то памыляецеся. На самой справе яна адправілася на паляванне. Норка – звер, які любіць прыцемкі. Яна вельмі асцярожна набліжаецца да вады, заўважае сваю вячэру, якая спакойна плыве ў вадзе і імгненна скача за ёй. Норка цапнула рака, але ён так проста не здаецца. Спрабуе нырнуць на самае дно. Але для Норкі гэта не праблема. Яна нырае за ім. Секунда, і рак у вострых зубах Норкі. Наіўны. Думаю, што Норка баіцца глыбіні. Ніколечкі. Запамінайце, звяркі могуць нырнуць ажно на 5 метраў. Іх футра прапітана спецыяльным алеем, і таму Норка можа доўга знаходзіцца ў вадзе, а яе скура пры гэтым заўсёды застаецца сухой. Да таго ж добра плаваць жывёле дапамагаюць перапонкі на лапах. А яшчэ норкі цудоўна бегаюць па дне вадаёма. Пры гэтым кіпцюрамі чапляюцца за водарасці, якія там растуць. Сёння на вячэру Норка пачастуецца смачным вялікім ракам, а дачакаўшыся ранку, пачне сваю трэніроўку на свежым паветры. Комплекс практыкаванняў для пухнатых прыгажунь складаецца з абавязковага бегу па бервяну і скокаў праз перашкоды. А цудоўным завяршэннем зарадкі заўсёды бываюць водныя працэдуры. Бярыце прыклад са спартыўнай Норкі. Раім усім навучыцца плаваць. І не забывацца на ранішнюю гімнастыку. Дзякуй за цікавае знаёмства. Прапаную зараз і нам зрабіць некалькі практыкаванняў. Правильно. Давайте уявім, што мы пераходзім па вузкай кладцы праз ручай. Але самым лепшым практыкаваннем сёння будзе шырокая усмешка. Дзяўчынкі і хлопчыкі, калі ласка, пакажыце, як прыгожа вы ўмееце усміхацца. А мы с Касей и Лесиком не отстаем. Вось у такім усмешкавым настроі мы запрашаем усіх на ранішні мультфільм. Сябры, ці верыце вы, што смяяцца могуць не толькі людзі, але 65 відаў жывёл і птушак? Сёння, хочацца сказаць, не верым. Але калі ты дасі нам пацвярджэнне, паверым. Лесик, ты чуў, як смяецца які-небудзь лясны звер ці птушка? Чуў? Некаторыя звяры, як і людзі, спецыяльна жартуюць, каб іх суродзічы пасмяяліся. Няўжо яны збіраюцца на палянцы і па чарзе расказваюць анекдоты? Пра анекдоты я ніколі не чуў, але добра ведаю, што малпы любяць паказытаць адна адну, каб разам пасмяяцца. Ой, а я ведаю, што папугаі любяць разыгрываць сапраўдны спектакль. Адзін робіць выгляд, быццам не можа узляцець, а іншыя глядяць на шоу і пачынаюць выдаваць гукі, якія нагадваюць чалавечы смех. А ў мяне ёсць знаёмы папугай, які час ад часу радуе гаспадароў вясёлым смехам. Толькі вось пад вадой не пасмяешся. Напэўна, жыхары падводнага свету заўсёды сумныя. А вось і памыляешся, Кася. Аднойчы вучоныя правялі эксперымент.
Перед акварыумам з дельфінамі гімнастка пачала рабіць перавароты, што зацікавіла жывёлу і нават выклікала смех. Так что нават самая сур'ёзная особа можа весяліцца і залівацца смехам. Раім усім нашим глядачам сёння ад душы посмяяться! І падарыць адзін аднаму прыгожыя усмешкі. А мы хочам падарыць вам яшчэ адзін ранішні мультфільм. Надышоў час развітвацца. Але наперадзе у нас самы вясёлы дзень. Жадаем цікавых розыгрышаў і жартаў. А зараз давайте сур'ёзна дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Па